Лідар народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка ў адказ на заклікі беларускага аб'яднання рабочых да ўсенацыянальнага страйку прапанаваў яшчэ пачакаць, адзначыўшы, што НАУ падтрымлівае забастоўку, але падрыхтаваную дзеля максімізацыі ціску на рэжым і канчатковай перамогі над ім. І заклікаў усіх лідараў рабочага руху правесці агульную сустрэчу. У эфіры «Аб'ектыў» я Александр Пуціла. Добры вечар і сёння ў выданні. Политвязней больше, чем признано. Критерии нужно было менять потому, что они немножко устарели в связи с тем, что у нас в стране стало не до законов, и суды выносят решения по надуманным обвинениям. Навошта ініцыявалі змену крытэрыяў зняволеных з палітычных матываў і што дае гэткі статус? Ніякіх заробкаў да продажу барысаўскі кансервавы завод на аукцыёне. Пры гэтым кожнае пятае прадпрыемства ў Беларусі стратнае. Бо няма галоўнага, няма інвестыцый, а без інвестыцый эканоміка паступова гасне. Беларускі эканамічны форум у Варшаве. Як бізнес можа падтрымаць грамадзянскую супольнасць? Ёсць заяўлены план падтрымкі з Еўрапейскага Саюза для дэмакратычнай Беларусі на першыя 2-3 гады рэформы Беларусі на 3 мільярды еўра. У Беларусі прызнаныя палітычнымі вязнямі 833 асобы. Гэта найбольшая колькасць людзей за гісторыю сучаснай Беларусі. Аднак грамадскія ініцыятывы, якія дапамагаюць і падтрымліваюць вязняў, лічаць, што як мінімум гэты лік мае быць павялічаны да 1021 чалавека. Яны зініцыявалі перагляд крытэрыяў прызнання зняволеных палітычнымі. Падрабязней пра тых, хто цярпіць за праўду і меркавання. Марыля Дакуцька. Валанцёрка праваабарончага цэнтру «Вясна» Марыя Тарасенко з'ехала з Беларусі. Разам з гомельскім праваабаронцам Леанідам Судаленкам і валанцёркаю Тацянаю Ласіца яе вінавацяць у рыхтаванні дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, а таксама ў навучанні беспарадкам ці фінансаванні іх. Усе трое прызнаныя палітычнымі вязнямі, але ў адрозненне ад калегаў Марыя не была пад вартаю. Я требую, чтобы соблюдали мои конституционные права. Ледзьве не штодня праваабарончая супольнасць Беларусі прызнае дзесяткі людзей палітычнымі вязнямі. Толькі за бягучы месяц гэткі статус атрымалі 111 асобаў. Рашэнне грунтуецца на основе информации об околичностях зняволення. Если публичная деятельность одних нам понятна и видна, то иногда нам не ясно, почему того или иного непубличного человека лишают свободы. Надо заметить, что сейчас это все труднее и труднее делать, я имею в виду получать информацию, потому что все связаны подписками о неразглашении. Праўда, ёсць і іншыя прычыны, калі зняволенаму не надаюць статус палітычнага вязня. Да прыкладу, за дзеянні, якія кваліфікуюць як хуліганства. Гэтак Антон Быкоўскі, асуджаны на 6 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму за пашкоджанне аўтамабіля жонкі міліцыянта, палітычнага статусу не мае. Не делал ничего такого намного серьезного, просто попшикал с баллончика красного цвета. В колонии его уже считают политическим, у него желтая нашивка и особые отношения, насколько я знаю, и усиленный режим, и вот это вот желтые нашивки дают, по-моему, склонным к экстремизму или что-то такое. Статус палітычнага вязня робіць чалавека заўважным грамадскасці ды прызнае невінаватым у вачах праваабарончай супольнасці. Аднак не дае прывілеяў перад адміністрацыяй папраўчых установаў, а часам такі статус, наадварот, спрычыняецца да мацнейшага ціску. Гэтак рэдактар выдання «Наша Ніва» Ягор Марціновіч паведаміў пра пагаршэнне умоваў утрымання ў СІЗА нумар 1. Журналіста Дзяніса Івашына яшчэ на 7 сотняў пакінулі ў карцары. Эти люди попадают в какие-то адвокационные компании, о них чаще говорят, о них больше говорят. Их освобождение требуют в первоочередном порядке. Это не почетное звание, которое там сразу улучшит положение, там, даст возможность выйти раньше намеченных судом сроков. 15 грамадскіх ініцыятываў дапамогі палітычным вязням узяліся змяніць падыходы да прызнання палітвязнямі, каб пашырыць спіс новымі імёнамі. Наколькі гэта важна, ведае грамадскі дзеяч і былы палітвязень Михаил Жамчужны. Критерии нужно было менять потому, что они немножко устарели в связи с тем, что у нас в стране стало не до законов, и суды выносят решения по надуманным обвинениям.
естественно, попали в места лишения свободы по уголовным статьям много невиновных, случайно попавших на протесты и незаконно осужденных. Падтрымаць тых, хто застаецца за кратамі, можа кожны, даслаўшы ў турму ліст, паштоўку ці віншаванне на дзень нараджэння. Марыля Дакуцька, Белсад. У Беларусі на 14% менш стратных прадпрыемстваў, чымся было летась. Паляпшэнне ўпершыню за шмат гадоў адзначыў Нацыянальны статыстычны камітэт нашай краіны. Сума чыстых стратаў зменшылася ажно на 90%, а прыбыткі пайшлі ў гору. У беларускага прамысловага цуду ёсць тлумачэнне, але неўзабаве будзе і канец. Пра стан гаспадаркі ды малога бізнесу Юлія Цяльпук. Барысаўскі кансервавы завод лот на аукцыёне. Стартавая цана больш за 6,5 мільярдаў рублёў. Працаўнікі заводу зацікаўленыя, каб найхутчэй знайшоўся пакупнік, бо толькі пасля гэтага ім выплацяць заробкі за апошнія 10 месяцаў. Ставак пакуль няма. Я думаю, што не прададуць, таму што за такія грошы гэты комплекс нікому не патрэбны. Вось ён сапраўды знаходзіцца амаль што ў цэнтры горада, і яго калі нехта і купіць, то толькі для таго, каб знесці і пабудаваць нейкае жытло. Няма ахвотных, зніжаюць стартавы кошт лоту і ў апошнюю чаргу прапаноўваюць рабіць стаўкі на паніжэнне цаны. Барысаўскі кансервавы завод можа выпасці са статыстыкі стратных прадпрыемстваў раней, чымся прадасца. Ліквідацыя мае адбыцца да 30 снежня. Гэтак не абавязкова прадалі, але ўжо закрылі ды спісалі страты шэрагу вытворчасцяў. Белстат рапартаваў, што колькасць стратнікаў зменшылася на 14%, а іх удзельная вага на 3%. Першыя 8 месяцаў 2020 года прадпрыемствы былі ў мінусе на 1 360 мільёнаў рублёў. Сёлета на дзень 1 верасня прыбытак набліжаецца да 6 мільярдаў рублёў. Росту попыту на беларускія тавары паспрыяў выхад іншых краінаў з прастою, выкліканага супрацьковіднымі захадамі, кажа эканаміст. Это мае часовы эфект. Ужо зараз тэмпы запаволіліся, і я думаю, што яны былі яшчэ больш павольныя ў наступным годзе, нават і без санкцыяў, бо няма галоўнага, няма інвестыцый, а без інвестыцый эканоміка паступова гасне. Вось. Ну а тут добавяцца санкцыі, яны сапраўды збольшага добавяцца ў пачатку наступнага года. Абмежаванні не павінны закрануць прыватнікаў. Тыя найбольш цярпяць праз створаныя ўнутры краіны умовы вядзення бізнесу. Напрыклад, дзяржава абавязала набыць пэўнай маркі касавыя апараты, якія, паводле інструкцыі, працуюць пры тэмпературы не ніжэйшай за +9. Было багата нараканняў, багата таго, што людзі будуць зачыняцца. Яны надеются погандляваць до Нового года, хоть як-то працягнуць і прадаць свае рэшты. І я думаю, што яшчэ 20% закрыюцца точна. Паводле афіцыйнай статыстыкі, каля 20 тысячаў індывідуальных прадпрымальнікаў закрыліся ў першыя 9 месяцаў года, а за гэты ж час 25 тысячаў зарэгістраваліся. Статыстика, што нас становіцца больш, а не менш, звязана з тым, што людзі пакідаюць рознічную торговлю, а пераходзяць у паслугі. Там не такія патрабаванні. Ацэнка Ірыны Яскевіч, што 35% гандляроў ужо закрыліся. Рэшта ў наступным годзе сутыкнецца са зменамі ў падаткаабкладанні. Бальшыні давядзецца, як і юрыдычным асобам, плаціць адпрыбытковы падатак 16%. Юлія Цяльпук, Белсад. Дарэчы, як сёння можна падтрымаць прадпрымальнікаў, якія праз рэпрэсіі пакінулі краіну, і што чакае бізнесоўцаў новай Беларусі? Пра гэта, між іншага, казалі на беларускім бізнес-форуме, які стартаваў у Варшаве. Інфармацыйным партнёрам выступіў наш тэлеканал. Падрабязней пра падзею Александр Папко. Першы форум беларускага бізнесу за мяжой адкрыўся ў зале каціровак, дзе фірмы ўпершыню выстаўляюць свае акцыі на гандляванне. Аб'яднаць беларускую бізнес-супольнасць за мяжой, паказаць у развязу патэнцыял беларускіх фірмаў і знайсці шляхі іх падтрымання. Такія мэты паставілі перад сабой арганізатары беларускага бізнес-форуму ў Варшаве.
Абмеркаваць будучыню беларускага бізнесу ў будынку варшаўскай біржы сабраліся больш за 200 чалавек. Гэта беларускія прадпрымальнікі, а таксама дыпламаты, эксперты і чыноўнікі з краінаў Еўразвязу, Украіны, Канады і Вялікай Брытаніі. Асацыяцыя беларускага бізнесу за мяжой прапанавала стварыць спецыяльны гарантыйны фонд. В Европейском Союзе процентные ставки вельмі низкие. И белорусские бизнесмены готовы брать. Им не потребна бесплатная подтримка. Им нават мець магчымасць взять кредит на звычайных рынкавых умовах гэтага дастаткова. Але без кредитных гісторый у гэтых краінах, у Польшчы, напрыклад, яны не могуць гэтага зрабіць. Даследчы цэнтр Кейс Беларусь заклікаў еўрапейскіх чыноўнікаў адкрыць рынок еўразвязу для паслуг з Беларусі. Паслугі вырабляюць у Беларусі ў асноўным прыватны бізнес, і гэта сумленны бізнес, не афіліяваны з дзяржавы. Таму адкрыццё еўрапейскіх рынкаў для беларускіх вытворцаў паслуг – гэта падтрымка беларускага прыватнага бізнеса. І гэта добра. У гісторыі ўжо былі такія прыклады. У 2009 годзе Еўрапейскі Саюз знайшоў палітычную волю ўсіх краін, каб адкрыць свае рынкі для балканскіх краін для імпарту тавараў адтуль. Эміграцыя – гэта не толькі разбурэнне напрацаваных сувязяў і страта грошай. Некаторыя прадпрымальнікі шукаюць у новай сітуацыі новыя магчымасці ды досвед, які дапаможа Беларусі. Еўразвяз гатовы даць Беларусі 3 мільярды еўраў на правядзенне рэформаў, але толькі пасля дэмакратычных зменаў. Пасля хвалі рэпрэсіяў Еўразвяз спыніў адносіны з афіцыйнымі ўладамі, але не спыняе дапамогі беларускаму грамадству. Брюссель гатовы паставіць у Беларусь бясплатныя вакцыны, але ўлады Беларусі ад еўрапейскіх прышчэпак адмаўляюцца. Трэба ратаваць жыцці людзей. Гэта быў праект, накіраваны на дапамогу не ўладам, а грамадству. Пакуль улады яго не прымаюць. Мы ўсё яшчэ хочам даставіць вакцыны, але перамовы пакуль не прывялі да поспеху. Мы шукаем альтэрнатыўныя шляхі іх дастаўкі. Як заявіла дырэктарка ўсходняга аддзелу Міністэрства замежных справаў Польшчы, толькі Варшава выдала сёлета больш за 200 тысячаў візаў для беларусаў. Сярод 200 тысячаў выдадзеных беларусам візаў 10 тысячаў гэта візы гуманітарныя. Яшчэ 20 тысячаў гэта візы, выдадзеныя ў рамках праграмы Poland Business Harbor, накіраваныя на рэлакацыю беларускага бізнесу. Александр Папко, Белсат, Варшава. Прызначаная новая кіраўніца сталічнага камітэту аховы здароўя. На гэтай пасадзе Алена Богдан заменіць Жанну Казачонак. Богдан раней працавала першую намесніцу міністра аховы здароўя. Менавіта яна даводзіла да насельніцтва афіцыйную статыстыку захворвання на каронавірус. Таксама Богдан узначальвае прыўладны беларускі саюз жанчын, а падчас леташняй выбарчай кампаніі была даверанай асобай Александра Лукашэнкі. Алена Богдан уваходзіць і ў склад канстытуцыйнай камісіі. У літоўскім Медзінкаі, непадалёк ад мяжы з Беларусю, у цэнтры рэгістрацыі мігрантаў 5 афрыканак зладзілі беспарадкі. Як паведамляюць літоўскія памежнікі, грамадзянкі розных афрыканскіх краінаў спачатку напалі на мігрантку з Ірану, а потым спрабавалі вырвацца за браму, а адна з іх нават пакусала паліцыянта. Літва, Латвія і Польшча спачатку лета супрацьстаяць масавай нелегальнай міграцыі, арганізаванай пры ўдзеле беларускіх службовых асобаў. Тэму працягне Ярослаў Сцешык. Усё больш небяспечных здарэнняў, звязаных з нелегальнай міграцыяй праз Беларусь. У польскім мястэчку Грабовец за 35 кіламетраў ад беларускай мяжы паліцыя спыніла мікрааўтобус, у багажы якога сядзела аж 37 мігрантаў з Іраку. Мігранты пачалі ламаць мікрааўтобус, каб уцячы. Усіх іх затрымалі разам з перавозчыкам, якому пагражае да 11 гадоў турмы. Службы беларускія не досць, że dostarczają narzędzia. Беларускія сілавікі не толькі прыносяць мігрантам сродкі, каб рэзаць агароджу і драбіны. Яны падштурхоўваюць іх да штурму польскай мяжы. Нашае рашэнне мусіць быць хуткім і адэкватным. Мы мусім разумець, што за нашай усходняй мяжой нестабільны дыктатар, за якім стаіць Уладзімір Пуцін. Гэтак спробы штурму ў польскай мяжы з тэрыторыі Беларусі былі зафіксаваныя ў выходныя. Мігранты кідалі камяні ў польскіх памежнікаў. Каб узмацніць абарону мяжы ў польскім сенаце, сёння разглядалі законапраект аб тэрміновай пабудове 200-кіламетровай агароджы на мяжы з Беларуссю вышынёй 5,5 метраў. Апазіцыя крытыкуе гэты праект, але за вялікія выдаткі з бюджэту і сакрэтнасць параметраў сцяны. То, że jej trzeba chronić, to jest dla nas absolutnie jasne. Тое, што мяжу трэба абараняць, для нас абсалютна ясна. Але бяспека ўсходняй мяжы Польшчы будзе гарантаваная толькі калі Лукашенко зразумее, што кошт дэстабілізацыі еўразвязу межаў з Польшчай, Літвой і Латвіяй для яго занадта высокі.
Ад пачатку кастрычніка ў Польшчу нелегальна спрабавалі трапіць 14 тысячаў асобаў. Памежнікам тут дапамагаюць кадравыя вайскоўцы. Іх колькасць на беларускай мяжы нарасцяць да 10 тысячаў, а таксама войскі тэрытарыяльнай абароны, вайсковыя фармаванні з мясцовых жыхароў. Тэрабаронцы патрулююць бух на моторных лодках, а па лесе і балотах на конях. Jesteśmy przygotowani na różnego rodzaju warianty działania. Мы готовыя да розных варыянтаў дзеянняў. Дзейнічаем паводле правіла лакалізуй, ізалюй, забяспеч, перадай. Нашыя жаўнеры маюць адмысловыя медычныя заплечнікі ды навучаныя першай медычнай дапамозе. Першая дапамога трэба. Мігранты ідуць праз багну і лес і нярэдка пераахалоджваюцца. Перайсці мяжу – гэта праблема. Я перайшоў яе больш за 7 разоў, але мусіў вярнуцца назад на беларускі бок. Затрыманых непадалёк ад мяжы нелегалаў, якія не патрабуюць пільнай медычнай дапамогі, польскія памежнікі вяртаюць на беларускі бок. Крытыку такіх дзеянняў афіцыйная Варшава перанакіроўвае на арганізатара масавай нелегальнай міграцыі – рэжым Лукашэнкі. Widać wyraźnie, że tam następuje eskalacja tych działań wojny hybrydowej. Мы выразна бачым эскалацыю гібриднай вайны, у якую уплеценае гуманітарнае пытанне. На мяжу нярэдка прывозяць людзей ужо замерзлых, галодных. І ў гэтым віна не польскіх службаў, а цынічнага бізнесу беларускага боку. Памежная служба Польшчы і так атрымае дадатковае фінансаванне на наступныя 4 гады разам з паліцыяй, ратаўнікамі і іншымі аддзеламі Міністэрства ўнутраных справаў. На мяжы з Беларусю будзе створаная не толькі памежная агароджа, але і найсучаснейшая сістэма аховы перыметру. На другім этапе такую ж сістэму палякі поставить на мяжы з Расіяй і Украінай. Będziemy rozwijali na całej granicy wschodniej system perymetryczny, czyli to są detektory ruchów. Гэта дэтэктары руху, камеры назірання, тэрмавізійныя камеры, падключаныя непасрэдна да пункту памежнай службы, каб у выпадку нелегальнага пераходу мяжы рэакцыя была імгненнай і эфектыўнай. А ў Літве побач з Друскінінкаем сёння паставілі першы сегмент сталай агароджы узамен за часовы калючы дрот. Агароджа вытворчасці Польшчы і Нідерландаў мае вышыню 4 метры. Зверху таксама калючы дрот. Пабудова мусіць скончыцца да траўня. Ярослаў Сцешык, Белсат. Не бойся. У сталіцы Паўднёвай Карэі Сеуле адбылося ўручэнне ўзнагароды Гінспетера. Галоўны прыз дастаўся фільму «Не бойся» нашага калегі Міхася Аршынскага. Гэты конкурс і першае месца фільму «Не бойся» пра беларускія пратэсты 2020 года вельмі павысіла акцэнт беларускай тэмы у цэлым у медыапрасторы Кореи. Вы участники тоже этого процесса. У фильме показаны лёсы людей, якія адгукнуліся на заклік блогера Сергея Тихановскага і ўзялі ўдзел у прэзідэнцкай кампаніі 2020 года. Паездкі Сергея Тихановскага, збор подпіс за Святлану Тихановскую, перадвыбарчыя мітынгі ды паслявыбарчыя пратэсты Міхась Аршынскі асабіста прасачыў за кожным этапам. Я назіраў унікальныя з'явы, калі команда Тихановскай у кватэры просто на подлозе лічыла галасы. Да? Зараз гэта ўжо гісторыя, гэта мы не ўбачым больш нідзе, бо зрабіў здымкі такого кшталту толькі я. І яны ёсць у маім фільме, таму я запрашаю, калі хто не глядзеў, далучыцца паглядзець. Прэмія Гінспетер Эвордс атрымала імя выбітнага нямецкага журналіста Юргена Гінспетера. У 1980 годзе Гінспетер быў адзіным рэпарцёрам, які асвятляў жорсткае здушэнне паўстання супраць вайсковай дыктатуры ў горадзе Куанг-Джу. Менавіта дзякуючы яму свет тады даведаўся пра крывавыя падзеі ў Паўднёвай Карэі. Прэмія накіраваная на прызнанне і падтрыманне журналістаў, якія паказваюць барацьбу за правы чалавека ў розных краінах свету. З шырэйшай інфармацыяй Белсат прапаноўвае вам азнаёміцца праз нашыя сацыяльныя сеткі далей у эфіры. Выглядае на тое, што аб'яўленае на 4 лістапада магчымае падпісанне гэтых званых саюзных праграмаў Беларусі і Расіі ўжо не настолькі відавочнае, бо бакі ўсё часцей пачалі абменьвацца інфармацыйнымі і прапагандысцкімі ўдарамі, з чаго раптам братэрства становіцца апаненцкім. Віталь Цыганкоў і ягоная размова з палітолагам Валерам Карбалевічам на гэтую і іншыя тэмы неўзабаве. Я ж з вамі развітваюся. Да пабачэння.